Всім прывітанне! З вами зноў праграма «Паляванне на дзівосы». Калі вы яшчэ не спланавалі сваё унікальнае падарожжа па Беларусі, далучайцеся. Я падкажу вам, дзе знайсці дзівосы. Падаецца, адно я ўжо знайшла. Паехалі! Кожное выданне мы просили вас досылать поведомления на наш электронный адрес. Долучайцеся і вы, будем паляваць на дзівосы разом. Прыйшоў час выканаць абяцанне, ды выцягнуць на паляванне кагосьці з гледачоў. На 7-м паверсе гэтага дома жыве самы актыўны глядач нашай праграмы. Мы загадзя патэлефанавалі Валянціну, ён нас ужо чакае. Пойдзем знаёміцца. Добрый день, Валянцін. Катерина Севастьянова, программа «Паляванне на дзівосы». О, я вас ждал. Проходите. Пойдем. Знаёмцеся, Валянцін Валікаеў, 25 гадоў. Працуе праграмістам, праводзіць за камп'ютарам каля 12 гадзінаў штодня. У вольны час глядзіць тэлебачанне онлайн. Аднойчы яго зацікавіла праграма «Паляванне на дзівосы». Пасля яе прагляду Валянцін вырашыў закідаць нашу электронную скрыню заяўкамі на удзел у праграме. Сапраўды, нельга адмаўляць тым, хто так моцна чагосьці прагне. Ну так а что мы будем делать? Куда поедем? Ты написал нам, что вельмі любіш назіраць за спартыўнымі мерапрыемствамі. Дакладна, гэта цябе і чакае. Здорово. Ну, мне нормально переодеться. Так, калі ласка, пошукай простае ды спартыўнае адзенне. Табе яно вельмі спатрэбіцца. Хорошо. Чакаць нашага героя давялося не адну хвіліну. Але калі Валянцін выйшаў, стала зразумела, што ад сённяшняга дня ён чакае свята. Мы вырашылі вывесці Валянціна на самую спякотную спартовую імпрэзу гэтага лета – турыстычны злёт «Экспедыцыя 2010». Мы едзем з Менску па Лагойскай шашы ў кірунку гарадскога паселішча Плешчаніцы. Непадалёк месціцца маляўнічае вадасховішча. Ужо чуваць гукі моцных матораў. Прикольно. Так, Валянцін, што гэта у нас такое? Прапановую ўсё гарадское пакінуць в машыне. Ён не смотрит. Это важная информация. Ну, калі так, пойдзем з ноутбукам. Пойдзем, самы час распачынаць паляванне на дзівосы. Першым, што ўбачыў Валянцін, быў зорб. Аказалася, ён даўно марыў пабываць усярэдзіне. У такіх шарах аматары экстрыму спускаюцца з гораў і нават перасякаюць вадаёмы. Герой нашай праграмы пакуль не вырашыўся стаць зарбанаўтам. Нічога, мы яшчэ сюды вернемся. Такі злёт аматараў актыўнага адпачынку праходзіць ужо другі раз. Арганізатары спартовага свята забяспечваюць турыстаў жытлом і харчаваннем. Пасля аплаты туру на гэтай тэрыторыі можна рабіць усё, што заўгодна. Чакайце, кудысьці знік герой праграмы.
На шчасце, знайсці яго было не так складана. Цяжэй адарваць ад ноутбука. Знаёмства са спортам Валянцін пачаў на дзіцячай пляцоўцы. А як аказалася пазней, наш герой у добрай фізічнай форме. Вниз. Вверх. Ну, вообще, спорт я люблю с детства, просто обожаю. Вниз. Вверх. Но всегда стеснялся участвовать. Вот. Можно у вас тут покататься? Покатать нашего героя Валентина? Можно. Пасля паездкі на квадрацыкле Валянцін папрасіў вярнуцца да Зорба. Відаць, ён ужо гатовы стаць зарбанаўтам. Ну что, давай, может, покатаемся уже? Думаешь? Так, я думаю, уже час. Как-то не уверен. Уже 6 разов сюда подыходили, на его глядели. Что пужаться тут? А скрыть с ноутбуком можно, типа, лепее его покинуть тут? Наверное, его лучше оставить, чтобы он не вылетел. Наверное, лучше его оставить. Ну смотри. Добро, не хвалюйся. На старт, внимание, марш, поехали. Давай смелее, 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 смелее. И вот так все, живее, живее. Вот, видите? Офигеть. Это реально круто. Главное не провалиться в дырку. Я сделал это. Ажыццяўленне мары каштавала нашаму герою ўсяго адной пары акуляраў. А як мы заўважылі пазней, Валянцін нядрэнна арыентуецца і без іх. Ну что, Валентин, Паша, тебе уже тут добро, уже весело. Нам вот и ноутбук не потребный, уже здесь и там ложись на траве. Поедешь с нами далее вандровать? Знаешь, наверное, останусь. Еще вечером будет фейерверк. Пойдем с Юркой тусоваться. Ну да, тут еще шмат справа, мы еще гульнем. Добре, хлопці, а нам треба шукати ще й білорусів, які запрошують, білорусь історичну, так що поїдемо далі. Приємно було познайомитися. Гляді нас далі, долучайтесь так само до здимок. Всього доброго. Хлопці, на машині. Хто б мог падумаць, што герой праграмы хутка паставіць рэкорд. Цікава? Глядзіце выданне да канца. Кончено. Прийшов час розвітуватися. Але почекайте, Валентин обіцяв дослати нам відео. Хутко ми довідаємося, як він став спортсменом. Теперь на ту ноги туда перемещаешь. Вот. Ну, давай. Смелее, быстрее. Пошел. Время. Слушай, так у тебя хороший результат. Калі вы таксама жадаеце паставіць спартовы рэкорд або проста пра нешта марыце, пішыце на наш электронны адрас. Далучайцеся да палявання.